Хвала Хрысту! Запрашаем усіх маліцца на святым Ружанцы. Сёння будзем разважаць над таямніцамі хвалебнымі. Прамаўляючы таямніцы хвалебныя, разважаем над перамогай Езуса над смерцю і яго трыумфальным уваходам у неба. Гэтыя таямніцы ад Уваскрасення да каранавання Марыі усхваляюць яго боскую славу і абяцанне вечнага жыцця. Няхай наша малітва адлюстроўвае радасць і надзею, якія вынікаюць з яго ўваскрасення ўсяму свету. Таксама просім за далейшае развіццё жыцця духоўнага ў нашай парафіі. Молімся аб аднаўленні некалі страчаных святынь, месцаў пакланення. Просім аб нашых дабрадзеях, дабрадзеях нашай парафіі, людзей, якія ахвяруюць сябе, сваю працу, сваю малітву на славу Хрыстову, моляцца за нас, за ксяндзоў, парафіян, уладаў нашага горада. Просім аб благаслаўленні раскопак на месцы старога касцёла. Таксама заахвочваю кожнага ў цішыні прамовіць свае інтэнцыі і просьбы. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амен. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхланні, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Таямніца першая. Уваскрасенне Хрыста. На світанні першага дня тыдня прыйшла Марыя Магдалена і другая Марыя паглядзець магілу. І вось стаўся вялікі землятрус, бо анёл Пана, які сышоў з неба, падышоў, адсунуў камень і сеў на ім. Выгляд жа ягоны быў як маланка, і адзенне ягонае было белае, як снег. Ад страху перад ім задрыжэлі вартаўнікі і сталі як мёртвыя. Анёл жа, прамаўляючы да жанчын, сказаў: Не бойцеся, бо ведаю, што вы шукаеце Езуса укрыжаванага. Няма яго тут, ён уваскрос, як сказаў. І вось Езус, выйшаўшы ім насустрач, сказаў: Вітайце! Яны ж, падышоўшы, абнялі ногі ягоныя і пакланіліся яму. Уваскрасенне Хрыста прынесла кожнаму новую надзею. Ад гэтага часу спадзявацца ўжо не азначае чакаць таго, што яшчэ павінна адбыцца. Гэта значыць быць упэўненым, што гэта ўжо адбылося, таму што Пан уваскрос і валадарыць жывы. Мы таксама пакліканы сустрэцца з ім асабіста і стаць яго прапаведнікамі і сведкамі па прыкладзе тых жанчын і вучняў Хрыстовых. Хрыстус, мой Пан і мая надзея, ужо ўваскрос, паўтараем сёння, просячы яго аб адвазе быць вернымі і трываць у дабрыні. Мы асабліва просім яго аб супакоі, Дары, які Ён здабыў для нас праз сваю смерць і ўваскрасенне. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу. Таямніца другая. Унебаўшэсце Хрыста. Езус сказаў сваім вучням: «Так напісана, што Месія павінен цярпець і ўваскрэснуць на трэці дзень з мёртвых. І ў ягонае імя павінна абвяшчацца пакаянне дзеля адпушчэння грахоў усім народам, пачынаючы ад Ерузалема. А вы сведкі гэтага». Потым вывеў іх аж да Бытаніі і, падняўшы рукі свае, благаславіў іх. І калі благаслаўляў іх, развітаўся з імі і ўзнёсся на неба. І калі яны пільна ўзіраліся ў неба, як ён узыходзіў, Вось два мужы сталі перад імі ў белым адзенні і сказалі: «Мужы галілейскія, чаго стаіце і ўглядаецеся ў неба? Гэты Езус, узяты ад вас на неба, прыйдзе таксама, як вы бачылі яго, калі ён узыходзіў на неба». У Хрысце, які зыходзіць на неба, чалавечая прырода ўзвышаецца, знаходзіцца праваруч Бога, а вучні атрымліваюць наказ евангелізаваць свет. Больш за тое, Хрыстус, узыходзячы на неба, не адыходзіць ад зямлі. Ён набліжаны перад абліччам кожнага чалавека, асабліва найбольш няшчаснага, беднага, хворага, адзінокага, пераследаванага. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе Таямніца трэцяя: спасланне Духа Святога. А вы заставайцеся ў горадзе, пакуль не апранецеся ў моц з вышыні. Калі настаў дзень Пяцідзесятніцы, усе былі разам на адным месцы. І раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі падзеленыя, быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх. І напоўнілася ўсё Духам Святым, і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Спасланне Духа Святога — гэта нараджэнне Касцёла. У той дзень адчыніліся дзверы, там, дзе знаходзіліся перапалоханыя апосталы без свайго настаўніка. Раптам адбываецца нешта цудоўнае і зусім незразумелае. Яны набіраюцца незвычайнай адвагі і пачынаюць смела прамаўляць да натоўпу, прамаўляць на дагэтуль невядомых мовах. А ці існуе ж мова, зразумелая на ўсёй зямлі, усім людзям, кожнай расе, рэлігіі, кантыненту? Ёсць такая мова, код якой мы засвойваем з дзяцінства. Гэта мова кахання. Веданне гэтай мовы цудоўна развіваецца падчас малітвы, размовы аб любові з Богам, які нас да канца палюбіў. Падчас кожнай Эўхарыстыі, якая з'яўляецца святам любові, і кожнае чытанне Святога Пісання напісана найпрыгажэйшай мовай любові. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу. Таямніца чацвёртая Унебаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі. И сказала Мария: «Величая душа моя Пана, и узрадовался дух мой у Богу, моим Збавцы, бо узглянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае учыніў мне Усемагутны, а імя Яго святое. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівыя сэрцам, скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных». Тое, што адбылося з Марыяй, гэта наступства ўсяго жыцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Тое, што без граху не знікае і не тлее. Плён ласкі і пакоры трываюць вечна. Яны не састарваюцца і не знішчаюцца. Гэтую ісціну ўжо як тысячы гадоў назад адкрыла для сябе чалавецтва, і гэтая ісціна вышэй, чым навука. Нават сёння мы таксама маем прыклад пакоры і адданасці служэнню Хрыстоваму ў нашай парафіі. Наш айцец, благаслаўлёны Фабіян Малішоўскі, вярнуўся да нас праз стагоддзі, да сваіх вернікаў, гэтым самым учыніўшы вялікі цуд Божай волі. Гэта і ёсць адказ усім нам на пытанне пра смерць. Радаснае пахаванне Марыі – гэта зусім не пахаванне, а трыумфальнае шэсце да дому Айца. Сярод радасных спеваў і вясельнай музыкі, сярод кветак і танцаў мы праводзім Марыю ў дом Айца. Яна апярэджвае нас, і туга становіцца марай нашай любові. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами и благословленный плод улония Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами и благословленный плод улония Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами и благословленный плод улония Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами и благословленный плод улония Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами и благословленный плод улония Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, Благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, Правядзі ўсе душы да неба. І дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца пятая. Укаранаванне Найсвяцейшай Панны Марыі. І вялікі знак з'явіўся ў небе. Жанчына, апранутая ў сонца, і месяц пад ступнямі ног яе, і на галаве яе вянок з 12 зорак. І пачуў я голас моцны, які казаў у небе: «Цяпер настала збаўленне і сіла, і валадаранне Бога нашага, і ўлада Хрыста Ягонага, бо скінуты абвінаваўца братоў нашых, які дзень і ноч абвінавачваў іх перад Богам нашым». Ты ёсць Марыя і каралева на працягу стагоддзяў. Мы даручаем Табе, Маці Хрыста, горыч нашай бездапаможнасці і прыніжэння, які яшчэ перажываюць многія сёстры і браты на нашай радзіме. Мы даручаем Табе ўсе крыўды, учыненыя на нашай зямлі. Мы давяраем надзею на лепшае заўтра. Надзея на паяднанне нашага народу ў духу любові, але таксама ў духу справядлівасці, бо мы ведаем, што любові цяжка існаваць без справядлівасці. Сёння мы давяраем нашае жыццё Твайму беззаганнаму сэрцу, ускладаем яго ў Твае матчыны рукі і просім, каб Ты паклала яго да ног Твайго Сына Езуса Хрыста, каб выпрасіў для нашай айчыны час уваскрасення да сапраўднай свабоды, справядлівасці і міру. Амен. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба наш Штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Цяпер. Хвала Айцу і Сыну, Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Молися за нас, хто Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага. В імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Так, чтоб молитва была более полной, мы будем молиться літанію да Найсвяцейшай Панны Марыі, просячы і падзякаваць Богу за нашых мужчын, которые являются мудрые и выбрали имя таямніцы Фабіяна Малішоўскага. Літанія да Найсвяцейшай Панны Марыі. Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа, Сыне Адкупіцель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Тройца Адзіны Божа, Святая Марыя, Святая Багародзіца, Святая Панна над паннамі, Маці Хрыстова, Маці Касцёла, Маці Міласэрнасці, Маці Ласкі Божай, Маці Надзеі, Маці Прачыстая, Маці Беззаганная, Маці непарушная, Маці нявінная, Маці наймілейшая, Маці найцудоўнейшая, Маці добрай рады, Маці Стварыцеля, Маці Збавіцеля, Панна наймудрэйшая, Панна хвалы годная, Панна праслаўлёная, Панна магутная, Панна ласкавая, Панна верная, люстра справядлівасці, сталіца мудрасці, прычына нашай радасці, святыня духоўная, святыня хвалебная, святыня слаўная пабожнасці, ружа містычная, вежа Давідава, вежа з косці слановай, залаты доме, каўчэг запавету, брама нябесная, зорка ранішняя, аздараўленне хворых, прытулак грэшных, палёгка мігрантаў, суцяшальніца засмучаных, успамога хрысціянаў, каралева анёлаў, каралева патрыярхаў, каралева прарокаў, каралева апосталаў, каралева мучанікаў, каралева веравызнаўцаў, каралева паннаў, каралева ўсіх святых, каралева без граху першароднага зачатая, каралева ў неба ўзятая, каралева ружанца святога, каралева сем'яў, каралева супакою, каралева Беларусі, каралева свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, маліся за нас, святая Багародзіца. Молімся, просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю праз Хрыста, Пана нашага. Тваёй абароне аддаёмся. Ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды, Панна хвалебная і благаслаўлёная. О Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас дружчай, Сыну Свайму. Помніў, Найсвенша Панна Марыё, że nigdy nie słyszano, byś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twojej pomocy wzywa, Ciebie przyczyną prosi. To nufnością ożywiony, do Ciebie, o Panna nad Pannami, Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. О Матко Слова, рacz nie gardzi słowami naszymi, ale poczuj ich łaskawa i wysłuchaj. Памолімся яшчэ літанне да слугі Божага Фабіяна, славутага цудамі ў Стоўбцах. Кір'е элейсон. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа. Сыне Адкупіцель свету Божа. Духу Святы Божа. Святая Тройца, Адзіны Божа. Святая Марыя. Святыя апосталы і евангелісты. Святыя мучанікі і мучаніцы. Святыя вызнаўцы і настаўнікі. Святыя законнікі і пустыннікі. Святыя святары і левіты. Слуга Божы Фабіяне. Прыхільнік хвалы Божай. Аздоба ордэна прапаведнікаў. Сыне святла. Люстра пакоры. Прыклад чыстасці. Велічны думкамі пра Бога. Апостал святой веры. Прыхільнік збаўлення людзей. Руплівы прапаведнік. Пабожны святар. Палаючы светач Божай любові. Славуты цудамі. Суцяшальнік засмучаных. Заступнік вандроўных. Выратавальнік няшчасных. Успамога сіротаў. Вызваленне прыгнечаных. Заступнік хворых. Абаронца ад нязгодаў. Надзейны праваднік. Утаймавальнік непрыяцеля. Анёле спакою. Надзея тых, хто ў роспачы. Найміласэрнейшы наш апякуне. Праз заслугі айца Фабіяна цябе просім. Будзь да нас літасцівы, хай нас ад усяго злога, ад усялякага грэху, ад твайго гневу, ад пажару, голаду, вайны і заразы, ад маланкі і раптоўнай непагадзі, ад раптоўнай смерці, ад усялякіх злых прыгодаў. Слугу Твайго Фабіяна да ліку благаслаўлёных далучыць, май ласку, Цябе просім. Праз заступніцтва айца Фабіяна Касцёл у нашай айчыне ўзмацніць, май ласку, Цябе просім. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Антыфона. Справядлівы заквітнее, як пальма вырасце, быццам кедр на Лібане. Маліся за нас, слуга Божы Фабіяне. Молімся. Божа, Ойча ўсемагутны, Ты праз заслугі айца Фабіяна сваёю неспасцігальнаю моцаю ратуеш усіх, хто звяртаецца да.